Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампанія «Гомель». У студыі працуе Ольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дзеля камфортнай службы у Петрыкаве адкрылі абноўлены будынак аддзялення дэпартамента аховы. У руках не толькі мікрафон. 4-й чэмпіянат па кольцы дроў сярод СМІ адбыўся ў Мінскім раёне. Фільм тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Дулах-121. Асуджаныя» заваяваў дыплом 31-га Мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сучасныя ўмовы для службы. У Петрыкаве адкрылі абноўлены будынак аддзялення дэпартамента аховы. Тут адбыўся рамонт кабінетаў і залы пасяджэнняў, заменена кроўля і ўстаноўлена новае абсталяванне. Усё гэта, безумоўна, дазволіць праваахоўнікам выконваць свае службовыя абавязкі на яшчэ больш высокім узроўні. Прыкметна, што многія работы былі выкананы непасрэдна самімі супрацоўнікамі Петрыкаўскага аддзялення дэпартамента аховы. То вдвойне ценнее, когда те работы, которые возможно, проводят сами те люди, которые несут службу по охране общественного порядка, работают на контрольно-пропускных пунктах, охраняют территории и объекты, и при этом строят и ухаживают за своим вторым домом, домом охраны. Цырымонія адкрыцця суправаджалася традыцыйнымі рытуаламі, асвячэннем будынка, пераразаннем чырвонай стужкі і экскурсіі для ганаровых гасцей. Асаблівы момант урачыстасці – ўручэнне сертыфіката на атрыманне службовага аўтамабіля. Яны ў руках выдатна трымаюць не толькі мікрафон. 4-й чэмпіянат па колцы дроў сярод СМІ прайшоў на беразе вадасховішча Вяча ў Мінскім раёне. Гасцей і удзельнікаў чакалі камандныя эстафеты, майстар-класы ад вопытных лесарубаў і вядомых гасцей. Забаўляльная праграма з выступленнямі артыстаў, а таксама сямейнай актыўнасці для гледачоў. Прадстаўнікі медыясферы вызначылі наймацнейшых у дысцыплінах колка дроў, перасяканне бервяна сякеры, эстафета, спаборніцтвы адным ударам, праверка на трываласць і колка дроў па-прэзідэнцкі. У апошняй дысцыпліне першае месца упэўнена заваяваў дырэктар тэлерадыёкампаніі «Гомель» Александр Дабрыян. Яго тэхніка, дакладнасць і моц удараў не пакінулі сапернікам шансаў. Па выніках чэмпіянату каманда тэлерадыёкампаніі «Гомель» увайшла ў дзесятку лепшых. Прекрасная традиция, которая у нас появилась в стране. У истоков этой традиции стоял глава государства Александр Лукашенко. Все медийное сообщество страны весь год с нетерпением ждет этих вот ноябрьских деньков для того, чтобы собраться здесь на Вяче и вместе поработать на свежем воздухе. Соревновательный момент, конечно, важен. И в этом году наша команда телерадиокомпании «Гомель» показала достойный результат. Мы вошли в десятку сильнейших. Надо сказать, что чемпионат сплачивает коллективы, сплачивает все медийное сообщество страны. Это важное мероприятие и настроение отличное. Пераможцам 4-го чэмпіянату па колцы дроў стала каманда тэлекампаніі «Воен-ТБ», а ўзнагарода – падарунак ад першага сякера з аўтографам прэзідэнта. Таксама гасцей спаборніцтва радавалі сваімі выступленнямі народны ансамбль «Чарніцы», казачы ансамбль «Бацька Атаман» і зорны госць Александр Саладуха. Фільм тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Дулах-121. Асуджаныя» заваяваў дыплом 31-га Мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад» у намінацыі за захаванне гістарычнай памяці. Сёлета на суд журы і гледачам было прадстаўлена 157 работ, якія адабралі з рэкорднай колькасці заявак – 3500 карцін. Выбіралі лепшую працу ў 8 намінацыях – ігравое кіно, неігравое, анімацыйнае, нацыянальнае, дзіцяча-юнацкае і кіно маладых, кінашколы і навінка сезона, кароткаметражныя стужкі. У конкурсную праграму фестываля трапіў і дакументальны фільм тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Дулах-121. Асуджаныя». Стужка распавядае пра трагедыю военнопалонных, якая адбылася падчас войны ў самым цэнтры Гомеля. На самом деле эмоции просто переполняют. Получить диплом за сохранение исторической правды в национальном конкурсе Международного кинофестиваля «Листопад» – это просто особая честь для нашей телерадиокомпании «Гомель». Очень важно, что наш проект «Дулак» оценили на национальном уровне, что в рамках кинофестиваля «Листопад» его смогли увидеть огромное количество людей. Это действительно большая заслуга и большая честь для всего коллектива телерадиокомпании «Гомель». За мінулыя дні па ўсёй краіне адбылося звыш 600 кінапаказаў кінафестывальных фільмаў, якія наведалі 25 000 чалавек.
За больш чым 30-гадовую гісторыю лістапад ужо даўно стаў сэрцам славянскага кінаміру. Ён стаіць апошнім у каляндарным распісанні вялікіх фестываляў, таму задача ў яго асаблівая – закрыць сезон і паказаць усё лепшае, што было знята за год. Больш за 100 работнікаў аграпрамысловага комплексу удастоены дзяржаўных узнагарод і падзякі прэзідэнта за шматгадовую плённую працу. Высокі прафесіяналізм, значны асабісты ўклад у развіццё АПК і дасягненне высокіх вытворчых паказчыкаў. Адпаведны указ і распараджэнне падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Сярод лепшых і гомельскія перадавікі. Аб адным з герояў матэрыял прама з палёў. За рулем комбайна Андрей Новиков. Сёння трактарыст-машинист прачнуўся заслужаным работникам сельской гаспадаркі. Працуе Андрей механизатором ОАТ «Тихиничи» с 1987 года, а гэта ўжо каля 40 гадоў. Пришел у профессию по кличу сердца и видовочно не здарма. Ну, нравится мне моя работа. Мне батька работал на тракторе. Ну, я с ним тоже бегал малый, тоже это самокатался. Ну, и стал работать, и работаю. На комбайне работаю с 87 года и по сегодняшний день. Працоўны дзень механізатара пачынаецца ў 6 гадзін раніцы. Праверыць трактар, наладзіць навігацыю і наперад сеяць. Уся праца выконваецца ў тэрмін і якасна. Менавіта таму наш герой з году ў год у першых шэрагах. У жніво змяняе трактар на камбайн і збірае не менш за 1000 тонн збожжавых, а асабісты рэкорд 9300 за сезон. В моей работе нема никаких по секретов. Все ломается, делаем и опять работаем. Хорошо. Когда работаю, слушаю музыку, помогает оно. Ну, нормально все так. У Тихиничах задзейнічана 72 механізатара і 105 адзінак тэхнікі. З уборачнай сёлета справіліся на ура. Цяпер задача падняць зябліва і наладзіць базу для наступнага года. У нас на предприятии можно много интересного найти. Механизаторские кадры очень хорошие, и в животноводстве люди работают очень достойно, большие результаты, большие показатели. Все как бы идет своим чередом, но мы стараемся перенимать лучшее и стремиться к лучшему. Ордэнаў, медалёў і ганаровых званняў напярэдадні ўдастоены 61 работнік арганізацыі аграпрамысловага комплексу. З іх ордэнам працоўнай славы узнагароджаны дырэктар ААТ «Отар» Чачэўскага района Тацяна Струк. Медалём за працоўныя заслугі аператар птушкафабрыкі і механізаваных ферм ААТ «Птушкафабрыка Рассвет» Гомельскага района Святлана Рускіх. Указам таксама прызвоена ганаровае званне заслужанага работніка сельскай гаспадаркі начальніку цеха жывёлагадоўлі Ксубрылёва Гомельскага района Вячаславу Струк. Ганна Кустачова, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі здзейснілі сапраўдны прарыў у хірургіі. Упершыню ў Беларусі праведзена аперацыя з прымяненнем ICG-візуалізацыі. Дадзеная тэхналогія прадстаўлена калегамі з Санкт-Петербурга. Дазваляе хірургам бачыць тое, што раней было ўтоена, павышаючы дакладнасць і эфектыўнасць аперацыі. Новы свет у аперацыйнай убачыла і Тацяна Піменёнкава. Гомельская больница хуткай медыцынскай дапамогі становіцца цэнтрам прыцягнення перадавога вопыту. У аперацыйнай сёння Александр Ладыгін, хірург з Санкт-Петербурга, знаёміць беларускіх урачоў з ICG-візуалізацыяй тэхналогіі, якая ў піцерскіх клініках бытуе ўжо не першы год. Независимо от того, ICG у нас не ICG, мы все равно начинаем с анатомических привычных нам ориентиров, карман Гартмана, борозда Ревелье, и мы должны, независимо ни от чего, критерии Страсберга отработать. Значит, что мы видим? Ниже покажет, если ассистент. Мы видим прокрашенный проток. Той самы прафарбаваны участак, які бачаць спецыялісты, індацыянін зялёны. Чароўны інгрэдыент, які робіць ICG-візуалізацыю такой эфектыўнай. Прэпарат уводзіць у арганізм, і ён пачынае свяціцца ў лімфатычных вузлах, жоўцевых пратоках і крывяносных сасудах. Але ўбачыць гэтае свячэнне неўзброеным вокам немагчыма. Для гэтага патрэбна спецыяльная апаратура. У гомельскай аперацыйнай яна з'явілася. Расійскае абсталяванне, якое дазваляе хірургам бачыць тое, што раней было утоена. Аппаратура у нас, которую привезли, мы будем пользоваться, нам дают на целый месяц, чтобы мы своими руками оперировали, смогли, составили свое мнение о том, что происходит, и
насколько нам эта аппаратура нужна, эта методика нужна. Это большой шаг вперед, это безопасная хирургия. На беларускай зямлі такую методыку прымянілі ўпершыню. Галоўная задача сучаснага падыходу – зрабіць хірургію максімальна бяспечнай і знізіць летальнасць пасля аперацыі. В чем суть методики? Подсвечивая ткани и видя их в специальной аппаратуре, мы можем видеть тончайшие структуры, желчные протоки и в сложных ситуациях, видя их, не повредить. Видеть свечение сосудов и знать, что вот этот сегмент кишечной трубки можно анастомозировать, и не будет проблемы с его дальнейшим жизнью этого анастомоза, несостоятельностью и так далее. Дакрануцца да тэхналогіі змаглі не толькі прысутныя ў аперацыйнай. Унікальная аперацыя прайшла ў выглядзе майстар-класа, дзе пытанні ад калег былі нормай. У канферэнц-зале арганізавалі прамую трансляцыю з аперацыйнай з дакладным тлумачэннем кожнага нюанса. У ліку прысутных мэтры хірургічнай справы са ўсёй Гомельшчыны, а на сувязі спецыялісты са ўсёй краіны. Магчымая ICG-візуалізацыя не стане стандартам заўтрашняга дня, але імкненне да больш бяспечнай і дакладнай хірургіі – гэта нязменны прыярытэт беларускай медыцыны. Кожны новы метад, новая тэхналогія, асвоеная беларускімі ўрачамі – гэта яшчэ адна магчымасць зрабіць больш для здароўя нашых грамадзян. Тацяна Піменёнкава, Сергей Калацэй, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны упершыню прайшла алімпіяда па прамысловым праграміраванні сярод школьнікаў. Выпрабаваць свае сілы сабраліся 12 маладых праграмістаў Гомельшчыны. Пра разумную вытворчасць у выкананні юных айцішнікаў далей у сюжэце. Девятиклассник Михаил Мотькин праграміраваннем займаецца ўжо 4 гады. Пайшоў па слядах бацькі праграміста. Каб паглыбіць веды, хлопец скончыў мноства курсаў і не прапускае заняткі ў гуртку. Разам з напарнікам па камандзе вырашыў выпрабаваць свае сілы і выдатна справіўся з заданнем. И начал заниматься программированием, потому что стало интересно, как работают электронные компоненты и что из них можно делать. Эта олимпиада показалась легкой, но есть неизвестные компоненты, в которых помогает разобраться интернет. Рассчитываю на победу с командником. Пляцоўкай для спаборніцтва стаў факультэт фізікі і інфармацыйных тэхналогій Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Падобная алімпіяда паспяхова прайшла тут у маі для студэнтаў. І цяпер падчас канікулаў упершыню арганізавалі яе і для школьнікаў. Выпрабаваць свае сілы сабраліся 6 команд вучняў 9-11 классов. На эту олимпиаду мы пригласили учащихся, которые занимаются данным направлением в кружках, в школах. Задача нашего мероприятия – отобрать заинтересованных учащихся и дать возможность поступления, в частности, на наш факультет в рамках целевого обучения. Задача перад удзельнікамі стаяла няпростая. Усяго за 3 гадзіны трэба было распрацаваць сістэму кантролю тэмпературы і асвятлення на вытворчасці. Не ўсе кампаненты для выканання маглі быць знаёмымі удзельнікам, таму ім дазволілі карыстацца любымі крыніцамі інфармацыі. Ад нейрасетак да відэаурокаў. Галоўнае тут не проста знайсці адказ, а выкарыстаць веды на практыцы. Ребятам предложено создать уменьшенную копию промышленного помещения, то есть помещение, где программными средствами будет осуществляться контроль за климатическими условиями, за этапами производства, за оповещением сотрудников о завершении этапов производства либо в нештатных ситуациях. 3 гадзіны напружанай працы і журы абралі 3 наймацнейшых удзельнікаў. Пераможцы былі ўзнагароджаны каштоўнымі прызамі. Акрамя таго, таленавітым школьнікам паступіла прапанова ад суарганізатара алімпіяды, аднаго з прамысловых прадпрыемстваў Гомеля, аб мэтавым навучанні з наступным працаўладкаваннем. Дар'я Дрожжа, Ганна Кустачова, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі адбылася знамянальная падзея. 16 спартсменак з валейбольнай каманды аднаго з вядучых прадпрыемстваў рэгіёна уступілі ў Беларускі саюз жанчын. Гэта не проста пашырэнне шэрагаў, гэта дэманстрацыя актыўнай жыццёвай пазіцыі і гатоўнасці да грамадскай дзейнасці. Толькі ў Гомельскай вобласці Беларускі саюз жанчын аб'ядноўвае больш за 17 000 прадстаўніц прыгожага полу. Гэтая арганізацыя – самае шматлікае жаночае аб'яднанне ў краіне. Волейбольная команда – это
активные, спортивные девочки, которые, я уверена, привнесут свои какие-то инициативы, свои проекты в общественное объединение. И судя по тому, что они сегодня рассказали, они не оставались в стороне даже еще до того, как вступили в ряды Белорусского союза женщин. Гэта таксама служыць прыкладам для іншых маладых жанчын, паказваючы, як можна гарманічна спалучаць прафесійныя дасягненні з актыўнай грамадзянскай пазіцыі на карысць грамадства. У Гомелі адбыўся дабрачынны марафон «Усе фарбы жыцця для цябе», накіраваны на збор сродкаў для лячэння цяжка хворых дзяцей. Сёлета канцэрт прысвечаны Ганне Бруянковай, якая змагаецца з дыягназам дыфузная гліома ствала мозгу. Канцэрт сабраў у Гомельскім гарадскім цэнтры культуры зорак беларускай сцэны і сотні неабыякавых людзей. Больш пра гісторыю Ганны далей у матэрыяле. У Ганны Бруянковай дыфузная гліома ствала мозгу. Для выратавання і арганізацыі лячэння патрабуецца сабраць $65 000. Кожны пасільны ўклад ад людзей, якія гатовы адгукнуцца на бяду дзіця, набліжае дзяўчынку да паўнацэннага жыцця. Анюта з Добружскага раёна любіць маляваць. З яе работамі госці мерапрыемства змаглі азнаёміцца перад канцэртам. Я вам скажу, что такую силу, как сегодня здесь, я не чувствовал еще нигде. Эта сила, она заключается в том, что каждый, кто приехал сюда, наша молодежь, они соединились в порыве, чтобы помочь. И действительно, разве может быть человек сильнее, он может быть сильным только в тот момент, когда помогает своему ближнему человеку. Поэтому это очень дорогого стоит. И спасибо всем тем, кто помог нам организовать сегодняшнее мероприятие. Действительно, важен, наверное, не то, что вклад, а действительно, что мы сможем помочь Анне выздороветь. И у нее большое будущее впереди, и мы всячески будем окружать ее в дальнейшем. Я уверен, что она выздоровеет и будет также и полноценным членом нашего Белорусского республиканского союза молодежи. Там жа былі арганізаваны выстава рамеснікаў і экспанаты, зробленыя людзьмі з інваліднасцю. Можна было паўдзельнічаць у розных інтэрактывах, набыць сувеніры, ніхто не застаўся абыякавым. Мы представители волонтерского отряда «Седьмое небо» Гомельского завода литья и нормалей. Сегодня мы рады поучаствовать в акции, которая посвящена сбору средств для поддержания здоровья девочки Ани на ее реабилитацию. Мы очень рады, что мы смогли поучаствовать здесь. Мы предлагаем сегодня сладкий вкусный жареный попкорн. Надеемся, что мы соберем как можно больше средств. Сёлета ў падтрымку Ганны Бруянковай канцэрт сабраў у Гомельскім гарадскім цэнтры культуры зорак беларускай сцэны, такіх як і Діму Сіўчыка, вядомага пад псеўданімам Дім Дімыч, Даремі, рок-гурт Глінтвейн і тэатр танца Дзіва. Артысты выконвалі свае хіты і жадалі хуткага выздараўлення. Сегодня мы помогаем Ане. У меня уже были концерты с ребятами, когда мы успешно помогали детям и делали сбор закрытым. Вот. Мы даже потом ездили в Гродно к девчонке, общались, и я был искренне рад, что все-таки наша помощь действительно была полезной. Поэтому сегодня я рад спеть ребятам свои песни. Маленькой помощи не бывает, каждая помощь – это огромный вклад. Поэтому давайте все делать добро. Я пою свои песни, и я искренне желаю девочке Ане скорейшего выздоровления, потому что я сама недавно лежала в больнице. Это очень тяжело. Я ей желаю скорейшего выздоровления, пускай с ней будет все хорошо. Мы очень рады принять участие в этом концерте. Я надеюсь, что общими силами мы соберем нужные средства для лечения Анечки. Здоровья ей, а родителям терпения. Унесці свой маленькі ўклад можа кожны. Дабрачынны рахунак у Беларусбанку 132 59 12 на імя Бруянковай Валянціны Ігораўны. Рэквізіты для папаўнення карт у вас на экране. Усе атрыманыя сродкі будуць пералічаны на разліковы рахунак сям'і. Давайце рабіць дабро разам. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.